Трамп і Путін сустрэнуцца ў Саудаўскай Аравіі. Беларуска прадала дачку, а Лукашенко прадае краіну. Ці адпусціць Лукашенко палітвязня ў абмен на змякчэнне санкцый? Кананада на паўднёвай мяжы Беларусі. Маску і не снілася. Новое слово «автомобилебудование». Или же будем развиваться в тех направлениях, где мы умеем что-то делать, соображаем. Так? Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. Пачынаем. Пачнём з галоўнай падзеі, да якой зараз прыкаваная ўвага практычна ўсяго свету. Будучай сустрэчы Трампа і Пуціна ў Саудаўскай Аравіі. Гэта краіна стане пасярэднікам паміж ЗША і Расіяй у перамовах па вайне ва ўкраіне. CNN паведамляе, што Саудаўская Аравія не проста дасць пляцоўку для перамоваў паміж ЗША і Расіяй, але і возьме на сябе пасярэдніцкую ролю. Каманду Эр-Рыяда ўзначаліць дарацца па нацыянальнай бяспецы. Саудаўскія чыноўнікі падкрэсліваюць, што гатовыя адыграць больш актыўную ролю ў пошуку рашэння. Паведамляецца, што Ўкраіна ў гэтых перамовах не ўдзельнічае, што ўздымае пытанне, якой будзе роля Кіева ў магчымых дамоўленасцей. Ці магчыма мірнае пагадненне без Украіны за сталом перамоў? Шмат хто параўноўвае гэту сітуацыю з Мюнхенам 1938 года, калі лёс Чэхаславакіі вырашылі без Чэхаславакіі. Усталяванню міру гэта не паспрыяла. Яшчэ раней у 1921 годзе у Рызе лёс Беларусі вырашылі без Беларусі. Адрозненне сённяшняй сітуацыі Украіна актыўна супраціўляецца захопніцкім планам агрэсара. Тым часам Дональд Трамп заявіў, што Владзімір Зеленскі далучыцца да мірных перамоваў з Расіяй, якія будуць праходзіць у Саудаўскай Аравіі. У эфіры Fox News ён пацвердзіў, што прэзідэнт Украіны будзе ўдзельнічаць у працэсе, але не ўдакладніў, у якім фармаце. Трамп сцвярджае, што Пуцін нібыта імкнецца да спынення баявых дзеянняў. Зеленскі таксама. Але ці так гэта насамрэч, калі Расія не спыняе сваіх агрэсіўных памкненняў? Застаецца пытанне, якім коштам будзе дасягнутае гэта перамір'е? Пакуль свет рыхтуецца да гандлю украінскімі тэрыторыямі, шакуючая навіна паступіла з Масквы. Там 20гадовая беларуска спрабавала прадаць за $1000 сваю нованароджаную дачку. У Маскве затрымалі 20гадовую грамадзянку Беларусі Жасміну, якая спрабавала прадаць сваю 2-тыднёвую дачку. Пра гэта 14 лютага паведаміла пракуратура Масквы. Паводле яе звестак, яна прыехала ў Расію менавіта дзеля гэтай здзелкі. Разам з 54гадовым саўдзельнікам яны перадалі дзіця пакупнікам і атрымалі грошы, але пакупнікамі аказаліся аператыўнікі. Дзяўчынку, якая нарадзілася 1 лютага, хацелі прадаць усяго за 90 000 расійскіх рублёў. Супраць жанчыны ўзбудзілі крымінальную справу па артыкуле «Гандаль людзьмі». Вырашаецца пытанне, дзе і з кім цяпер будзе жыць маленькая Анастасія. Застаецца пытанне, што штурхнула маладую маці на такі жахлівы ўчынак. Пакуль 20гадовую беларуску затрымалі за продаж нованароджанай дачкі, Лукашенко гадамі гандлюецца з Пуціным суверэнітэтам Беларусі. Як маці, якая спрабавала прадаць сваю дачку за $1000, Лукашенко шмат разоў разглядаў пытанне, за колькі прадаць частку незалежнасці Беларусі. Няпэўны эканамічны стан, залежнасць ад Крамля, ваенная і палітычная падтрымка Пуціна – гэта нішто іншае, як паступовае знішчэнне беларускай незалежнасці на карысць Расіі. Вось толькі ёсць адна розніца. За гандаль немаўлём узбудзілі крымінальную справу, а за гандаль цэлай краіны Лукашенко ўжо 4-е дзесяцігоддзе застаецца ва ўладзе. Дык ці існуе тая мяжа, на якой гатовы спыніцца Лукашенко? Відаць, эта мяжа пачынаецца там, дзе ёсць пагроза страты яго асабістай улады. І не толькі на ўсходнім напрамку гандлюе Лукашенко. Нью-Йорк Таймс паведамляе, што ЗША вядуць перамовы з Лукашенкам. Вашынгтон гатовы змякчыць санкцыі ўзамен на выпуск палітвязняў. Намеснік памочніка дзяржсакратара Крыс Эванс сустракаўся ў Мінску з Лукашэнкам і кіраўніком КДБ Церцелем. Дыктатар даў сігнал, што гатовы пайсці на саступкі. У абмен ЗША могуць паслабіць абмежаванні супраць беларускіх банкаў і экспарту калію. «Мы хочам вызваліць як мага больш палітвязняў», заявіў амерыканскі дыпламат. Але галоўнае пытанне, ці можна давяраць Лукашэнку? Ягоны абменны фонд заўсёды можна папоўніць новымі палітвязнямі.
Ці сапраўды Беларусь атрымае палёгку, ці это чарговая гульня, у выніку якой у выйгрышы зноў акажацца Лукашенко. Зеленскі прапанаваў, каб новая раздзяляльная лінія ў Еўропе прайшла па ўсходняй мяжы Ўкраіны і Беларусі. Такую заяву Владзімір Зеленскі зрабіў у сваёй прамове на Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы. Паводле Зеленска Украіна мусіць быць у НАТО, а калі не, стварыць сваю альтэрнатыву альянсу. Ён бачыць усходнюю мяжу Украіны, Беларусі, Балтыі і Фінлянды як новую лінію абароны ўсяго кантынента. Гэта найбяспечнейшая лінія бяспекі для ўсіх нас у Еўропе, бо эта лінія прызнаная міжнародным правам, заявіў Зеленскі. Прамова Зеленска шмат разоў перарывалася апладысментамі. Доўгія воплескі прагучалі і ў гэтым моманце прамовы. У Віцебскай вобласці бушуе крызіс у сельскай гаспадарцы. Гібель буйной рагатай жывёлы вырасла больш, чым у 2 разы. Фермы нясуць велізарныя страты, а пракуратура пачала масавыя судовыя справы супраць тых, каго вінавацяць у гэтай катастрофе. Ужо пададзеныя 58 пазоваў на агульную суму 67 тысяч рублёў. Галоўныя вінаватыя, па версіі пракурораў, ветэрынары, заатэхнікі і загадчыкі ферм. Напрыклад, у Лепельскім раёне заатэхнік і дырэктар сельскагаспадарчага прадпрыемства павінны выплаціць 3000 рублёў за гібель 4 цялят, якіх пакінулі без корму. А ў Мёрскім раёне стораж адкажа за тое, што цяля ўтапілася ў латку з гноем. Суды ўжо спагналі каля 11 тысяч рублёў, але это толькі вяршыня айсбергу. Што ж насамрэч адбываецца на фермах Віцебшчыны? Гэта проста халатнасць работнікаў ці ўсё ж глыбокі крызіс сельскай гаспадаркі? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. Калі вядома для вас, гэта бяспечна. Выбухі на поўдні Беларусі. Кананада ахапіла некалькі раёнаў Гомельскай вобласці. Што адбываецца? Няўжо побач пачаліся ваенныя дзеянні? Паведамляецца, што жыхары некалькіх раёнаў Гомельшчыны на працягу 2 тыдняў з 16 па 18 лютага будуць чуць моцныя выбухі. Але з вайной это ніяк не звязана. Гэта кампанія «Беларуснафта» праводзіць сейсмаразведачныя работы. Лукашенко ж загадаў знайсці нафту. Что мы пощупаем серьезно территории Гомельской области, и мы обязательно найдем там нефть. Вось і пачалі шчупаць. Рыхтык, як Лукашенко курэе ў дзяцінстве. Таму нафтавая кампанія супакойвае мясцовых жыхароў і запэўнівае, што выбухі цалкам бяспечныя. 14 лютага Лукашенко наведаў прадпрыемства мікраэлектронікі «Інтэграл», дзе сярод іншага паставіў прыклад развіццё аўтамабілебудавання і, у прыватнасці, вытворчасць электрамабіляў. Везде мы. Поэтому есть у нас автомобилестроение, есть сегодня спрос на электромобили. Ну давайте займемся этим. Что для этого надо? Электродвигатель. Мы умеем их делать? Умеем. Но они не автомобильные, там для лифтов и так далее, в Могилеве. Но это близко к тому. Так беларуская аўтапрамысловасць выйдзе на новы ўзровень. Калі сумясціць ліфт з салонам аўто, то можна будзе перамяшчацца не толькі па гарызантальнай паверхні, але і па вертыкальнай, і жарт савецкай камедыі стане рэальнасцю. Пожалуйста, Морская, 21, квартира 9. 3-й подъезд. 3-й этаж. І дзверы кнопкай будуць закрывацца, а калі яшчэ прысабачыць да ліфта замест электрычнага рухавіка рухавік рэактыўны, то ўсё, касмічная праграма гатовая. Улічваючы анансаванае хуткае змякчэнне санкцый, можна ў супрацоўніцтве з Маскам і на Марс паляцець. Сядаеш у такі ліфт, а там асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступная станцыя Марс. Для дасягнення этой мэты трэба толькі яшчэ одну атомную станцию побудовать. То есть надо не только развиваться вглубь, но и расширяться. Я привожу пример. Мы же никогда не занимались атомной энергетикой. Построили атомную станцию. Более того, мы уже помогаем строить атомные станции. Мы полностью можем построить атомную станцию при наличии полного комплекта со стороны, допустим, России или какой-то другой. Хутка атомныя станцыі пачнуць расці як грыбы пасля дажджу. Галоўнае, каб пасля ядравыя грыбы не выраслі. Вось яшчэ з мікраэлектронікай трэба разабрацца. Там Лукашенко ўнік ва ўсе дэталі працэсу, літаральна да кожнага мікраметра.
Игорь Тур, он же не понимает, куда мы приехали. Микроэлектроника, так? Твое предприятие Микроэлектроника. – это микроэлектроника. Это подотрасль промышленности. Это под отрасль электронной отрасли. Это маленькие Да, изделия небольшие изделия. электронной Да, промышленности, да. Всё правильно которая понимаете. используется для жизни в целом уже, да? Сегодня во всех областях и отраслях используется микроэлектроника. Но это вот эти маленькие изделия, Маленькие. как они называются у вас, конечный товар? Они называются интегральные микросхемы, называются транзисторы, диоды. А что такое чипы в этой когорте? Ну, это можно и чипом назвать, это уже такое более Это современное. обобщенное Да, название? обобщенное. да. Транзисторов этих и так Ну, далее. это обобщенное название интегральных микросхем. Транзисторы и диоды это полупроводники, это не микросхемы. Мгм. А микросхемы это уже те элементы, которые выполняют определенный функционал. Микро называют, потому что они по Да, размеру. имеют малы. в структуре малий размір своїх елементів. Мгм. Понял? Так він звернувся до пропагандиста Ігоря Тура. Нагадує совєтський анекдот. Прапорщик стоїть перед новобранцями і каже, що на бронетранспортері рація не працює. Хто може відремонтувати? Виходить молодий солдат у окулярах. Товариш прапорщик, а рація на лямпах типа в проводниках. Для особливо тупих повторяю, на бронетранспортери. Ось і Тур так зараз буде казати. Спитають у його, мікросхеми виробляють на чипах типа в проводниках. А він каже, для особливо тупих на інтегралі. На этом у нас усё. До наступної зустрічі. Дякую за лайки і коментарі. Коли для вас це безпечно, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, коментуйте, діліться цим відео з сябрами. Живе Білорусь! Слава Україні!